Слухайте, гэта рэальна грэч, я ўдакладніў уже у Твиттер. І таксама мне падказалі, яна ж ну сапраўды такі салодкі пах, а я нешта і запамятаваў, што нават мёд ёсць на ну сольнікі ставяць, сталёўваюць недзе на поле, каб быў мёд з яго, бо вельмі калі не такі ўжо салодкі зараз закаштаваў, зацаніў. Рэальна прыемна. Собака у нас сёння і учора некая, я не ведаю, метусіцца неспакойны, несупакойны. Я уже думаў не пісаць як справы, бо неяк не ведаю, я не задаволены, як іх атрымліваецца. А тут така учора з'ездзілі ў горад, чаму мы былі ў горадзе, жонка на выходных няўдала саскочыла з тэрасы на хуткасці, нягледзячы, так кажучы, і міма лесвіцы. І даўбанула руку так, што учора ёй наклалі гіпс. Карацей, мяне чакае цяпер вясёлы тыдзень. Вось. Карацей, здымаць буду чыста, каб неяк сабе не павабіць час, бо гэта ну інакш я буду просто але я і так я не ведаю, чыста каб весялей што ли было, мабыць. Гляньте, поскакал і тебе такі, где ён? О, одни роги толькі бачна, калі скокам. Все, убег. Сядзеў тут метрах у 10, мабыць. Гэты абурыўся нават, адкуль ён там выскачыў. Я на касуля, падаецца, бо ніжэй узроўню. Толькі калі ў скоку рогі толькі выскаквалі. А так, як стары дзед, сёння таксама ледзь падняўся просто з такім скрыпам просто. Ой, спадзяюся, мне абяцаюць, што сёння ўжо будзе падымацца тэмпература і будзе ўжо наладжвацца нармальнае лета. Спадзяюся, мне будзе лягчэй, бо гэта пару гэтых зон наперадзе, што былі, гэта просто нешта такое. Што ты там капаеш? Зараз пагуляем крыху. Ты хоть это, слуп не выкопай, а то нам прилетить потом. Ножки начинают доставать. Нечто лётает, жужжить. Ось, каратей. Гляньте, нечто там рычить. Один плюс из этой травы, бачите, уже знову наросла. Да и халяра з її, хай росте jeszcze криху. Ось. Зараз погортаю, как просохла. Криху. Еще одну уже такую кучку я уже перестелил учора курочкам свежую. Ось. Будет чим подстилать. Это сегодня подсохне, и я ее там над дровницей у нас есть типу сеновала такого невеличкого. Туди будем складывать. Это я сбил, бо яно под гэтым збіраецца гэтая вадкасць і всякое говно і працягвае іржавець далей. Гэта прасохне і гэта я троху попшикаю. Такое есть супраць іржы. Попшикаю, потым чым-нибудь
Мабуть, заклею, подкрашу, потом уже, коли буду тут, мабуть, что-то робить, то и там уже пройдуся, болгарины зніму, тынкану там, шпатляну, не ведаю. И, ну, и пофарбую что-нибудь по приколдесу. Карацей, приберемся. А пакуль лето, так лепш так, чым будзе там збирацца. Карацей, гэта я збіў всякое говно, каб лепш бачыць, наколькі ўсё дрэнна. Ну, как, карацей, рамой занимаюсь, тут так все подготавливаю, я позрезал, что не трэба. Трэба его кронштейны зрабіць. Пакуль робім кронштейны, я помыть вот это все и поглядеть яшчэ, что трэба будзе зрэзаць з рамы, то, что згнила, и зноўку нешта прыварыць. Таму замыў, каб больш бачна было, что да як. Крыху полоснуў, бо все роўна притащыў мойку, дык можна і крыху і сперади абдаць. Так-то я, калі бачылі, я яго мыў, ён не такі ўжо і забруджаны. Шукаем перец сярод гэтага. Бульбу ўжо нашли. Карацей, такія справы. Ах, нічога няма. Не, ну, перчики вострые. Я один усё ж дёрнуў. Ось, один застаўся, і быў яшчэ один, я яго не заўважыў. І вось. Тут такая, мабыць, бы і быў бы агурэц, але ён не прарос. Я яго не знайшоў. Жонка кажа, ну, вось побач яшчэ один, гэты больш крупны. Кажа, сюды нешта падсажу, праблем ніякіх. То бок, вось так гэта ўсё выглядае, і яны яшчэ ўсё гэта вырасце, як тыя ж памідоркі, як тая ж бульба ў цепліцы. Бульба ў цепліцы, у нас бульба ў цепліцы. Ось, а вось і памідоркі. Бачыце? А, які прыгожыя, гляньце. Дзе ракурс? Ось. То бок, ну, а гэта ж не памідорная цепліца, гэта тая самая другая цепліца. Бачыце, першая, гэта другая, які я рабіў у гэтым году. У мяне ёсць відэо. Слухаць, а мне падабаецца, як яно выглядае. Пабачце, а? Класс! Карацей, у меня есть спасылка будзе ў апісанні, як я рабіў гэтыя цепліцы. Просто матрыца некая. Карацей, вось такія прыкалдэсныя. Тут поливается, все прикормлено. Травка такая, ну такая уже мягкая. Все курам отдадим. Ну, желе понесло крыху. Все, им раскидал, бачите. Все. Как смачная, солодкая. Некий он весить, конечно, абы. Короче, мы знайшли злей месца, куды павесіць гамак, які я набыў яшчэ ў прошлым годзе па добрай зніжцы. І просто я ніколі не ляжаў у гамаку, але гэта мара. Вось я тут я хацеў яшчэ адны арэлі зрабіць, але пакуль я гэта зраблю, бо мне яшчэ трэба рабіць там, я вырашыў пакуль павесіць сюды гамак. Мы злееш зараз вешалі, я набыла. Яна ведае. Карацей, балдею, голова ніжэй за ногі. Я не ведаю чаму. Але прикольно. Короче, мы перавязали, и она скидывае просто ў бок. Я не ведаю, что рабіць. Але прикольно. Мы просто яго перакруцілі там. Но все равно упасть вот так вот можно. Ой. Ой. Там нечто щелкая. Так, все. Маленький. О! Ты что свесил? Добрый вечер. Будем набирать бассейн. Один уже набрали.
Скупаўся. Опа, оп. Карацей, справа тут ужо і абед хутка. Блин, сёння такі добры спякотны дзень, а спіна ўсё роўна баліць. Капзец, як? Я не магу, я не разумею, чаму. Павінна было адпусціць, але не адпускае, рухацца вельмі цяжка. А жонка ўчора тыпу захацела, кажа, прыгатаваць нейкі карэйскі суп з ялавічынай і вадараслямі. Але, ну, ялавічына, паеду набуду кавалак. Гэта ўсё дарамы. Ну, добра, чаму б не паспрабаваць? Ну, і нешта трэба на працу ўзяць заўтра з сабой, якую на заводзе тусіць там. Ось, думаю, прокачуся, ну, крыху спину отпустить. У меня тут такое сиденье невероятное некое. Не глядите, что это старый Мерседес, ды грузовый. Я не ведаю чаму, але такое доброе, так поясницу трымае, что что можа и отпустить. Ну и прогреюсь больше, там зараз будзе яшчэ спакойней. И потом уже працягваць буду працу по двары, там такі карацей варушняк зараз, все робіцца нешта, карацей. Прокачуся, бачно. У нас якая тут все лакітная, калі прыглядзецца. Там у нас кукуруза, а там у нас, я не ведаю что. Все, повертаўся уже, приехал. Я вам хочу сказать, ялавічына каштуе, это капзец. Блин, я такі невялічкі кавалак взял, граммов 500, так у меня ледь срака не отвалилась. Такі кавалачак каштуе. О, ще набыў сабе менавіта такі завецца Чамрамен. Вострый, вось, мне падабаецца. Ну і ноту банку сабе ўзяў на працу. А яшчэ набыў самы танны мікрафон. Мабыць, нешта на балаболю прямо у ноутбук. Не хвалюйцеся, спяваць не збіраюся. У нас такія справы. Все, я заехал до сябе. Ну, піліцца б нікуды. Заехал. Где ракурс? 3 сёння уже я з жонкай приносілі ад іх. Ось яшчэ 2, таго ўжо 5. Малеча моя. Не падабаецца, што яна нейкая асацыяльная. Карацей, атрымліваецца 5. І што хацеў сказаць? Нарэшце уже мы настолькі задаўбаліся адходы гэтыя выкідваць или збіраць. Зараз все, зноў у нас ёсць куркі, і ўсё гэта яны з задавальненнем ядуць. І каб вы ведалі, куры тыя яшчэ ганібалы. Бачце, з задавальненнем. Ну гэта ж белок. Ты мой струсенок. Чего ты там сама по себе вот такая некая? Нечто. Куда собралась? Иди. Бульон с пельменем налил. Все, зачастовали, ничего такие, кажется. Нечто смачное. Ай, смакота. Все идет уход. Вяртаемся до агародных справ. Трэба яшчэ тутака. Гэта ўжо было праполата, бачце, і зноў лупанула як, прыгожа. Але тут така не настолькі складана, як там, таму спадзяюся, будзе хутчэй. Ну і спіна ў мяне ўжо не так моцна баліць. Пабачым цяпер. Карацей, я тутака ось столькі зрабіў, але мне прыходзіцца адбягаць туды, нешта тое. Карацей, на падхваце, як кажуць. Ось, все. Трэба скончваць гэта. Я фігею, бо ўжо амаль вечар. Я запускаю Spotify,
Вы глядели «Разрушальников»? Это моя любимая передача. И яны там... Это были помидоры. Помидоры, ну. Коли я не помыляюсь. Яны там под классичную и под розную музыку растили помидоры, доказывали той факт, что рослины растут добро под музыку и под heavy metal. Помидоры і ті, що там було, росли вельми добре. Тому я зараз запускаю Spotify, хай слухають. Я задовбався, але за гэты час перцы послухали добротный new metal. Ой, я валюся з ног. Кукирику. Ось. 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 Яка червона і пригожа. Под Гадстаур гэта просто нешта. Fuck. Темно. Яшчэ одна. Карацей, амаль усе зайшлі, а засталіся 3, якія спрабавалі, я чуў там, я ж побач быў, якія не змаглі, ідзі да мяне, стаять, якія не змаглі самі падняцца. Все, астатнія самі зайшлі. Все. Ночы добрые девки. Все тут добро. Темно, капздец. Мне еще с собаком гулять. Ну и что вы там? Кудахчите? Воу. Ну, хотя б нечто, а? Куды побег? Стоп! Ну, гляньте, что творить. О, у натяг. Ты кого побачив, Драпежник недоробленный. Иди сюда, козлина. Вот такие уже. Что хотел сказать? Хотел сказать, что пригожа. А там вожик. Покольки там вожик, а наш драпежник не может успокоиться на гэты конт. Мне падаецца, трэба поставить паузу и пройти. Я тебе зараз в ухо дам. Я тебе кольки казав. Вось. То бок ноч, то бок усё. Я тупо хочу ўжо прылегчы. Таму усім дзякую, хто даглядзеў, асаблівейшы, мега асаблівейшы дзякуй спонсорам. Я, кстати, спонсорам і дапамагчы каналу будзе унізе, там я нешта накалякаю. Вось. Ну і побачимся у другой частцы. Я буду дзяліць нашы прыгоды на частку, на 1, 2, мабыць 3, я не ведаю, колькі мы яшчэ будем змагацца. Все, усім да пабачэння. А ты выгуліся ўжо, звер. Тады сядь. Ну сядь. Садеть. О, гляньте. А еще може лапу дашь? Ай, так прихожу, на мне в ухо что-то нечто.